збудаваны стадыён «Динамо». Читачи спешаются в библиотеку имени Ленина. У театре оперы и балета премьера. Комсомольское озеро. Мы створили его своими руками. И оно стало любимым местом отпочинку минчан. Яркие огни, звуки музыки вабят нас у парк культуры и отпочинку, у ласковую прохладу аллей. Але не ведае перапынку працоўная вахта мінчан. Пройдзе некаторы час. Широко раскинется столица небаченной пригожести, достойный помник великой сталинской эпохи.
Домавіну згодна старадаўнейшаму звычаю абносіць навокал катедры. Закрываюць крышку. Пахоўная працэсія вырушылася на Пакроўскія могілы. Перед катедрай на вуліцах па дарозе на могілы стаіць маса людзей з непакрытымі галавамі, якія з глыбокім сумам і пашанай моўчкі аддаюць апошнюю чэсць памёршаму. У лягери утікачов з усходу. Калішнія падсавецкія сяляне, што цяпер уцякаюць пад перабальшавіцкаю пагрозай, спагадна прымаюцца ў нямецкіх кантрольных табарах. Яны тамака перадусім атрымліваюць нагоду наладзіць свае вазы, што дзеля нагоду вандроўкі дамагаюць неадкладныя напраўкі. Таксама можна правесці тут у парадак і іншае дабро ды маймо. У Вене быў на гастролях харвацкі балет, дзе ён паказаў чароўныя строі і танцы свае бацькаўшчыны.